Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Сёння мы пагаворым пра Мікалая Улашчыка. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шаноўныя слухачы. Біяграфія нашага гісторыка. Мікалай Улашчык нарадзіўся 14 лютага 1906 году у вёсцы Віцькаўшчына. Сёння гэта Дзяржынскі раён Мінскай вобласці. Ён быў чалавекам, які стварыў цэлую такую эпоху ў беларускай гістарыяграфіі. Вучыўся спачатку дома, пазней у Кодзінаўскай вучэльні, скончыў таксама мінскую школу, беларускую. У 1919 годзе, дарэчы, эта школа была упершыню пераведзена на беларускую мову, першая мінская школа. Ён казаў, што на мяне гэта зрабіла вялізны ўплыў, я стаў беларусам. Скончыў таксама сацыяльна-гістарычнае аддзяленне педагагічнага факультэта Беларускай дзяржаўнага універсітэта. Так вось было. Тады у 20-е гады ён працаваў у дзяржаўнай бібліятэцы БССР, гэта сённяшняя нацыянальная бібліятэка Беларусі, працаваў пэўны час у БДУ, але большасць свайго жыцця ён пражыў за межамі Беларусі. Упершыню быў арыштаваны ў Ленінградзе ў 30-м годзе, дзе служыў у войску, і на працягу 25 гадоў ён быў то ў высылцы, то ў лагерах, то працаваў за мяжой. Канчаткова выйшаў з-пад рэпрэсіўнага апарату толькі ў 1955 годзе. Астатнія 30 гадоў свайго жыцця, а памёр у 1986 годзе, ён вымушаны быў працаваць у Маскве, дзе займаў пасаду навуковага супрацоўніка Інстытуту гісторыі Акадэміі навук СССР. І на гэты час прыпадае найбольшы плён яго жыцця. Распавядзіце пра асноўныя публікацыі Улашчыка. Трэба сказаць, што ён быў чалавекам вельмі шматгранным. У першую чаргу ён займаўся археаграфіяй. Археаграфіяй часоў Вялікага княства Літоўскага. То бок ён апублікаваў дакументы, тыя самыя летапісы, хронікі, якія былі. Напрыклад, ён быў галоўным рэдактарам 2 тамоў поўнага сабрання рускіх летапісаў. Была такая серыя вось у 60-70-е гады, якая выдавалася. І ён выдаў вось так званыя беларускія тамы. Гэта 32 і 35 тамы, дзе выдаў вялікую частку беларускіх летапісаў, не толькі агульнанацыянальных, там летапісец вялікіх князёў літоўскіх ці беларуска-літоўскі летапіс 1446 году, але таксама такія гарадскія хронікі, якія вяліся ў асобных ваяводствах і гэтак далей. Ён напісаў таксама нарысы па археаграфіі крыніцазнаўства ў Беларусі, дзе прааналізаваў усе дакументы, якія выпускаліся ў 19 стагоддзі. Таксама ён з'яўляецца аўтарам такой манаграфіі пра становішча сялянства ў Беларусі і Літве напярэдадні рэформы 1861 году. Абараніў кандыдацкую і доктарскую дысертацыі, выдаваў шэраг рэцэнзіяў. Увогуле ён аўтар сотняў працаў, сярод якіх ёсць самыя рознага ўзроўню. Аднак тое, што ён зрабіў для беларускай гісторыі, гэта неацэнна. Ён падрыхтаваў фактычна такі пласт дакументаў, на аснове якіх вяліся наступныя гістарычныя даследаванні. Раскажыце пра мемуары Мікалая Мікалаевіча. Ён быў такім вялікім мемуарыстам. Напісаў гісторыю сваёй роднай вёскі, Віцькаўшчыны. Вось была такая вёска, дзе пісаў гісторыю сваёй сям'і, свайго роду, як там людзі жылі ў пачатку 20-го стагоддзя. Ён быў вельмі такім, увогуле вельмі цікавым чалавекам. А ён жыў у Маскве, ўжо там быў прафесар, доктар навук, а яму, напрыклад, там вяскоўцы замаўлялі звіць пугу, якой пасвілі кароў у пачатку 20-го стагоддзя. І вось ён ужо стары чалавек у канцы 70-х гадоў звіў гэту пугу і прыслаў у сваю родную вёску. Казалі, вось гэта пуга Улашчыка. А ён пісаў там у сваіх лістах, што цяпер забыліся ўжо традыцыі вырабу сельскагаспадарчых прыладаў, а я яшчэ памятаю. Я вось гэта раблю. І вось мемуарная яго спадчына, яна вельмі важная, што яна перадае не толькі жыццё беларусаў у вёсцы, але таксама ягоныя ўспаміны пра інтэлектуальнае жыццё ў Беларусі у 50-е і першай палове 80-х гадоў 20-го стагоддзя. А гэта вельмі цікавая рэч. Там дзесяткі імёнаў, пра рэцэнзіі, пра абароны дысертацыяў, пра спрэчкі вакол тых ці іншых канцэпцыяў. Вельмі цікавая рэч. Тому мемуары яго не менш цікавыя, чым даследаванні.
Цікава даведацца пра навуковую школу Мікалая Улашчыка. Сам ён быў вучням Георгія Беражкова. Гэта прафесар Маскоўскага універсітэта, які быў у сваю чаргу вучням Мацвея Любаўскага, які быў спецыялістам па гісторыі Вялікага княства Літоўскага яшчэ ў часы расійскай імперіі. Ён быў такой прадстаўніком такой класічнай школы, яшчэ дарэвалюцыйнай, не савецкай школы. Таму яго працы вызначаліся грунтоўнасцю, дакладнасцю і вельмі сур'ёзнай працай з дакументамі. Сярод яго вучняў і тых, каго ён кансультаваў, быў такі вось гісторык, як Міхась Ткачоў, галоўны рэдактар беларускай энцыклапедыі, які вось стварыў. Ён ліставаўся таксама з Міколам Ермаловічам. Вось па канцэпцыі Мікола Ермаловіча ўтварэння Вялікага княства Літоўскага. Сярод ягоных рэспандэнтаў быў Геннадзь Кісялёў, былі таксама кіраўнікі беларускай бібліятэкі, дзяржаўнай бібліятэкі БССР, сённяшняй нацыянальнай бібліятэкі. Ён паўплываў на шэраг беларускіх гісторыкаў унутры Беларусі. Таму мы можам сказаць, што гэта была пераемнасць пакаленняў. З аднаго боку ён быў прадстаўніком вось той класічнай школы, і ён таксама вакол яго ўзнікла класічная школа ўжо новай беларускай гістарыяграфіі. Некалькі слоў пра адну станоўчую рэцэнзію. У 70-е гады у Маскве быў створаны пераклад на рускую мову раману Уладзіміра Караткевіча «Каласы пад цярквом тваім». І гэтаму раману проста не давалі ход, таму што калі ён выйдзе ў Маскве, гэта ж будзе такі вось рэзананс, а тут у БССР адмоўныя рэцэнзіі, і не было зразумела, як яе выдаць. Патрэбна была рэцэнзія нейкага навукоўца. Большасць навукоўцаў адмаўлялася ад гэта, не хацела ў гэтыя спрэчкі лезці, і тады звярнуліся да Улашчыка. І вось ягоная станоўчая рэцэнзія дала ход вось гэтаму выданню «Каласоў пад цярквом тваім» на рускай мове, і пазней паспрыяла перавыданню і на беларускай мове ў БССР. Таму вось такі цікавы момант унёску Мікалая Улашчыка ў беларускую літаратуру. Цікавыя факты з біяграфіі. Мікалай Улашчык, ён вельмі моцна змагаўся з такой канцэпцыяй, што беларусы ў Вялікім княстве Літоўскім былі пад прыгнётам. Ён пісаў усюды, што гэта і наша гісторыя. Напрыклад, у 70-е гады у інстытуце гісторыі БССР у Мінску рыхтавалася такая праца «Беларусь у складзе Вялікага княства Літоўскага». І ён піша адмоўную рэцэнзію. Ён кажа, з 12 год эту працу пісалі, але высновы яе адрозніваюцца ад статыстычных матэрыялаў. Ён кажа, калі мы паглядзім па складзе паноў рады, яна складаецца ў большасці з беларускіх феадалаў. І трэба ўводзіць тэрмін такі беларускія феадалы. А мы кажам, што беларусы былі пад прыгнётам. Калі яны ўваходзілі ў кіроўную эліту, яны не маглі быць пад прыгнётам. І вось ён гэта адстойваў, ён пісаў пра гэта і ў Маскве, і ў Мінску, і ў Ленінградзе, і на канферэнцыях, якія былі за межамі Савецкага Саюзу. Таму у цэлым ён вельмі моцна паспрыяў аднаўлення гістарычнай памяці пра Вялікае княства Літоўскае. Мікалаю Мікалаевічу для навуковай працы пад даследаванню беларускіх земляў было адведзена 30 гадоў. Як маніфест жыцця, на яго надмагілле выбіты купалаўскі радок «Мне сняцца сны аб Беларусі». Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, каля ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!